Галюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес Делун, дядька Гарри тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Незвычайная галінка Хамфа. Аднойчы Хамф пайшоў у парк разам з мамай. А ў парку кожны раз столькі ўсяго новага і цікавага. Сёння пад дрэвы нападала шмат лісця, а яно так весела шамаціць, калі па ім ступаеш. Шмых, шмых. І тут Хамф убачыў галіначку. Вельмі незвычайную галіначку смешнай формы. Яна нагадвала Хамфу высокага чалавека, які ўзняў рукі ўгору. Мама, паглядзі, якую незвычайную галінку я знайшоў. Ого, якая прыгожая галінка. Хамф і галінка разам гулялі з лісцем. Потым гулялі ў пясочніцы. Галінка пачакала Хамфа, пакуль была яго чарга гойдацца на арэлях. Потым настала чарга галінкі пагойдацца. Хамф. І вось ужо час вяртацца дамоў. Можна ўзяць до хаты незвычайную галіначку? Вядома, бяры, Хамф. Хамф быў рады, што знайшоў такую незвычайную галінку. Я зраблю хатку, у якой будзе жыць мая галіначка. І ён пачаў будаваць з кубікаў хатку, дзе будзе жыць яго незвычайная галінка. А потым пазванілі ў дзверы. І забег Уоллес. Здароў, Хамф! Здароў, Уоллес! Глядзі, які я прыгожы, прыгожы! Чаму прыгожы? Я хадзіў на стрыжку. Бачыш? Таму я і прыгожы. Хамф не заўважаў ніякай змены ў валасах Уоллеса, а Уоллес заўважаў. А яшчэ цырульнік даў мне комікс. Комікс пра гоначкі. Зрау! Вой! Што гэта? Мая галіначка! Уоллес наступіў на незвычайную галінку. Яна зламалася. Хамфу стала вельмі сумна. Навошта ты зламаў маю незвычайную галінку? Я не хацеў. Даруй. Гэта ж проста галінка. Знойдзеш іншую. Але я не хачу іншую. Я хачу маю незвычайную галіначку. Падобна да вельмі высокага чалавека, які ўзняў рукі ўгору. Ведаю. Не сумуй, Хамф, я папраўлю тваю галіначку. Мама Хамфа! Мама Хамфа! Вы ведаеце, як паправіць зламаную галінку? Я яшчэ не папраўляла галінкі. Магчыма, дапаможа скотч. Ну як? Дзякуй! Хамф! Хамф! Паглядзі, твая мама паправіла галіначку. Цяпер усё добра. Але цяпер на ёй клейкая стужка. Гэта каб яна трымалася. Але яна не трымалася, а так і засталася зламанай. І Хамф працягваў сумаваць.
А Олес сумаваў нават мацней. Олес! Олес спрабаваў самастойна паправіць зламаную галінку. Але гэта няпроста. Не сумуй, Олес. Але цяпер ты не будзеш са мной сябраваць. Буду. Мне падабаецца сябраваць з табой. Я не хацеў ламаць твою незвычайную галінку, Хамф. Я не ведаю, як цяпер яе паправіць. Ох, Нічога, мне падабаецца зламаная незвычайная галіначка. праўда? Так, цяпер у мяне дзве незвычайныя галіначкі. Адна табе і адна мне. Гэта выглядае як вельмі нізкі чалавек, што ўзняў рукі ўгору. А гэта выглядае як... Як нізкі, крывы, касы чалавек. Так, нізкі, крывы, касы чалавек. І яны абодва будуць мець хаткі. І ездзіць на гоначках. І ездзіць на вельмі хуткіх гоначках. Хамф і Олес аднеслі абедзве галінкі ў Хамфа ў пакой і пабудавалі для іх хаткі. А потым пасадзілі ездзіць на гоначках. Моя гоначка едзе дужа хутка. Прабачце, І гэта былі самыя незвычайныя галінкі, якія Хамф і Олес толькі бачылі. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай. Підпишіться на канал.